Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень са студыі Еўрарадыё. Адразу пачынаем з такого. Заходзім з туза, потому что зараз з намі на сувязі ў эфіры Еўрарадыё кіраўнік фонду BuySol, праваабаронца і малады, але перспектыўны ютубер Андрей Стрыжак. Добрый дзень, спадар Андрей. Вітаю, Зміцер, вітаю гледачы. Андрей, давно не бачыліся, таму, можа быць, я пачну крыху здалёк, каб ўсё ж таки некаторыя тэмы, якія мне, в прынцыпе, цікавыя з твайго, можа быць, жыцця асабістага. Мы з табой размаўлялі пасля таго, як цябе прызналі там экстрэмістам, аб'явілі ў вышук і гэтак далей. Ты тады так з гумарам адказваў, такі весёлы эфірчык атрымаўся з такой невесёлай нагоды. Але тым не менш, за гэты час вось гэты статус, гэта знаходжанне ў вышуковай базе нейкім чынам змянілі тваё жыццё. Можа быць, графік жыцця памянялі, можа быць, там зараз з 3 ахоўнікамі паўсюль ходзіш. Слухай, ну наконт статуса тут насамрэч дзіўная гісторыя, бо калі казаць пра тое, што кажа пра мяне прапаганда СТВ, БТ, НТ, то яны называюць экстрэмісцкі фонд, экстрэміст Стрыжак і ўсё астатняе. Але наколькі я ведаю, мне так афіцыйна не было прад'яўлена такого статуса. Так што такі трохі экстрэміст, не вступіўшы в должнасць. Ось, і... З нейкім нават шкадаваннем вот было это сказано. Не ведаю, всему свой час. Я думаю, что их там просто текучка, бегучка и все остальное, так что не хапая рук людям. Мы же ведаем, что тут самые працавітыя сышлі в знак незгоды с тем, что робится у дзяржструктурах, тому их бардак яшчэ больше, чем был. Але не суть. Калі адказваць на твоё пытанне наконт таго, як змянілася жыццё, ну, я табе скажу, что нейкіх таких супервыразных зменаў не адбылася, у сэнсе таго, што там у мяне няма броняванага Мерседеса в адрозненне ад аднаго чалавека, які там уже 27 год толькі робіць, што ездзіць на ім. У мяне няма нейкай дадатковай там аховы, акрамя толькі маіх уласных вачэй, вушэй і здаровага глузду і сэнсу. Ось, таму неяк так яно выглядае. Канешне, маеш ужо больш такога пільнага нагляду за тым, якія машыны там побач з тобой стаяць, ездзяць увесь час, якія людзі табе спаткаюцца на сустрэчу. Але ну, збольшага я не скажу, што там неяк маё жыццё змянілася кардынальна в гэтым плане. Глядзі, але сапраўды вось атрымліваецца так, што у Беларусі зараз людзі, асабліва якія там праяўляюць нейкую актыўнасць, яны жывуць у пастаянным такім стрэсе і насцярожанні, бо вось выглядаюць раніцай, прачнуўшыся в акно, ці не стаіць пад пад'ездам адмысловы бусік з танірованымі вокнамі, чакаюць, там азіраюцца, хто там дзе ідзе, ці нема там якое-нибудь відэаздымкі, ну, звычайнае такое вось паводзіны падчас рэпрэсій у такой аўтарытарнай ці нават дыктатарскай краіне. Ты з'ехаў, ну, і, в прынцыпе, людзі з'язджаюць у тым ліку дзеля таго, каб пазбавіцца ад усяго гэтага стрэсу, ад гэтага назірання і вышуквання вачыма гэтых бусікаў. Атрымліваецца, а ты вот з'ехаў і у той же самой как бы ситуации застаешься по-ранейшаму. Слухай, ну тут я готовы падтрымаць сябе ў твоёй тэзе. Я памятаю, як Анатолий Лебедька, які зараз таксама часова пакінуў Беларусь, казаў, што самы непрыемны час у сутках гэта 7-7 раніцы. Кожную раніцу просыпаешься і чакаеш, прыйдуць, не прыйдуць. Як не прыйшлі, а 7, значит, можаш дзень папрацаваць. І зразумела, што ў такім фармаце, ў такім рытме людзі не могуць нармальна існаваць, нармальна ствараць нейкія прадукты, не ведаю, працаваць на карысць Беларусі, гэта вельмі складана. Пастаянны стресс гэта хваробы, тым ліку онкалагічныя захворванні, то тут як бы няма ніякіх навінаў, на жаль. Што тычыцца мяне, то тут насамрэч дзіўная гісторыя. З аднаго боку, я фізічна знаходжуся ў больш-менш безопасности, гэтая бяспека як бы яна адчуваецца вельмі добра, але ж я ўвесь час працую ўнутры Беларусі. Я заўсёды жартую на гэты конт, што я з'ехаў, але працую ў Беларусі на ўдаленцы. І тут можа быць нават яшчэ больше псіхалагічны ціск і стрэс, простое, што ты ведаеш, што людзі там засталіся, яны там нешта спрабуюць далей рабіць, а ты адсюль ім дапамагчы, в прынцыпе, мала чым можаш, калі за імі нешта здарыцца.
Вось таму для мяне вось вельмі важная гэтая гісторыя, калі нам удаецца кагосьці выхапіць там слабого бопіка ці яшчэ якосьці нейкіх сілавых структураў і ўратаваць ад турмы. І гэта для мяне такі асобны светлы момант, калі чалавек аказваецца ў бяспечным месцы, а не ў чатырох сценах за кратамі. Андрей, ну ўжо раз закранули гэтую тэму дапамогі, то давай пераходзіць да асноўнага. Ўсё ж таки Байсол ствараўся як фонд салідарнасці і дапамогі людзям, і што першае рабілася? Гэта, ну скажем, нейкія пералічэнні грашовыя на аплату адвакатаў, на ввогуле там дапамогу сем'ям рэпрэсаваных у цяжкім становішчы, на дапамогу, каб людзі маглі выехаць. Зараз рэжым зрабіў усё магчымае, каб гэтыя каналы паступлення дапамогі перакрыць. Адпаведна, узнікае пытанне, як змяніў фармат сваёй працы Байсол, ці засталіся магчымасці такой дапамогі, ці ўжо дапамога как бы яна не такая, а ў нечым іншым выражаецца? Ну, першы момант, што вось ты пералічваў некалькі накірункаў, якія вельмі моцна былі задзейнічаныя ў працы не толькі нашай арганізацыі, а іншых структур, напрыклад, нашых партнёраў з Байхелпа, з праграмы падтрымкі Медыасол. І насамрэч мы пачыналі як арганізацыя, якая дапамагае людзям, які былі звольненыя і якія спрабавалі рабіць стыхійныя страйкамі. Але Байсол, як жывы арганізм, ён увесь час рэагуе на нейкія выклікі, якія з'яўляюцца. Як толькі мы пабачылі, што колькасць палітвязняў стала абсалютна шалёнай, мы адкрылі гэты накірунак дапамогі сем'ям палітвязняў. Як толькі мы пабачылі, што ў людзей з'явіліся праблемы з выездам, і з'явіліся такія людзі, які не могуць выехаць, мы знайшлі магчымасць, як дапамагаць ім з выездам. Калі казаць пра зачыненыя магчымасці дапамагаць унутры Беларусі, для нас яны заўсёды былі адкрытыя, застаюцца такімі. Тыя каналы, тыя механізмы, якія мы выкарыстоўваем, ні на секунду не спыняліся, яны працягваюць працаваць, як і працавалі. Калі мы можам казаць пра лічбы, то за гэтыя амаль 1,5 гады ўжо агульная колькасць грошай, якія былі сабраны і пералічаны ахвярам рэпрэсій, гэта каля 4 мільёнаў еўра, гэта толькі Байсол, яшчэ трэба палічыць Байхелп. Там таксама асобная лічба, асобныя механізмы. Вось там таксама не менш за 4 мільёны толькі даляраў. Так што гэта велізарная сума, сабраная беларускай салідарнасцю і дастаўленая да ахвяраў, яна, канешне, вельмі усцешвае, бо людзям не ўсё адно. Канешне, сума выглядае як проста неверагодна велізарная, але калі пералічыць гэта ўсё на колькасць людзей, які жывуць у Беларусі, на колькасць гісторый, якія здарыліся з людзьмі, то, канешне, гэтага недастаткова. Але з іншага боку рэвалюцыя грашыма не робіцца. Рэвалюцыя робіцца ідэямі, рэвалюцыя робіцца людзьмі, якія гатовыя нечым ахвяраваць. Так сталася, што, відаць, мы не дайшлі да той крытычнай кропкі напрыканцы 2020 года, каб усё змянілася. Ну, гэта не кажа, што трэба скласці рукі сидзець далей. Мы працуем далей. Такім чынам, і я звярну увагу на гэты момант, ты яго не хаваеш, значыцца, можна пра гэта ўсё ж такі казаць. Вот магчымасці дапамогі, у тым ліку фінансавай, людзям, якія трапілі з-за рэпрэсій у цяжкае становішча, яны застаюцца. Атрымліваецца, нават вот, як там было напісана апошняе паведамленне, нават вот пра скрыпту вот гэтую дапамогу, якую аказваў Байсол, доблесныя органы нібыта перакрылі. Аказваецца, не так усё лёгка. Ну, я табе скажу, што гэта іх асабістыя эратычныя фантазіі нашага дзяржкамітэта дзяржкантроля. Яны вельмі хочацца, так каб так было, але не заўсёды так бывае, як табе хочацца. І калі казаць ввогуле пра феномен Байсола і феномен спробаў прапаганды падарваць нашу арганізацыю, то яны заўсёды ішлі па адной і той самай лініі. Яны выдумлялі небыліцы. Яны спрабавалі падарваць рэпутацыю арганізацыі, маю асабістую рэпутацыю. І вось такія гісторыі, яны вельмі яскрава паказваюць, што яны не ў стане нічога зрабіць ані з салідарнасцю беларусаў аднаго з адным, ані з тымі механізмамі, якімі мы карыстаемся. Адзінае, што яны могуць запускаць вось такія фейкі, што нібыта яны кагосьці накрылі. Канкрэтна па гэтай гісторыі, вось па гэтым крыптаабменніку, могу сказаць наступнае, што ані Байсол, ані Байхелп ніколі не карыстаўся магчымасцямі
вывода крипты наяўныя ў Беларусі. У нас няма просто такой патрэбы. І тое, што яны кажуць, што яны там нешта кагосьці схапілі, я думаю, што выглядала так, што взяли хлопцоў, якія нешта рабілі, нешта там спрабавалі абнаяўніваць, але просто потым ім павесілі яшчэ і гэтую палітычную, так скажем, кампаненту, якая не мае ніякага дачынення да рэальнасці. Дарэчы, ўсё ж таки зараз наколькі, ну, здавалася б, да, рэпрэсіі працягваюцца, але ўжо не так масава, як было раней. Наколькі вялікая зараз колькасць людзей звяртаецца па дапамогу? Не пачуў палову твайго пытання, але так разумею, што ты пытаешься про тое, колькі зараз людзей до нас ідзе па дапамогу, так? Так. От я казаў про тое, што рэпрэсіі працягваюцца, але ўсё ж таки яны не такія ўжо шырокія, як это было колькі месяцаў таму, калі шмат людзей да вас звярталася. Зараз як сітуацыя? Ведаеш, зараз выглядае такім чынам, што шмат тых людзей, якія сидзелі до конца, якія там не сарваліся з першым же звонком з РУВД ад участковага ці штосьці такое, яны, на жаль, таксама пачалі выязджаць. Бо для іх ужо была такая альтэрнатыва: альбо доўгі тэрмін у турме, альбо чалавек з'едзе і будзе спрабаваць працаваць на карысць Беларусі за мяжой. Таму нейкіх зваротаў стало менш, а нейкіх зваротаў стало больш. На жаль, на сённяшні дзень вельмі шмат людзей, якія хочуць з'ехаць з Беларусі і маюць на гэта рэальныя падставы, у якіх заведзены крымінальныя справы, шмат у каго ёсць абмежаванне па выездзе, шмат хто з'яўляецца фігурантам справ з рэальнымі срокамі. Калі казаць пра тое, дзе яшчэ больш стала заявак і з чым мы больш працуем, гэта, канешне, палітвязні. Таму што кожны дзень дадаецца, кожны 2-3 дні дадаецца 5-10 новых прозвішчаў, і нам з гэтым усім працаваць. Зараз мы ахапілі дапамогай больш за 250 сем'яў, але нават калі глядзець па афіцыйна прызнаных палітвязнях, так уже больш за 8 соцен. А калі казаць пра крымінальныя справы, то іх больш за 3000. А кожнай крымінальнай справе не па аднаму фігуранту. Так што гэта вельмі вялікая праца, вельмі вялікі аб'ём, які нам яшчэ трэба будзе неяк асіліць. Разумею, што гэта наша арганізацыя адна не зможа зрабіць, і толькі за людскія донаты гэта таксама будзе складана зрабіць. Будзем шукаць іншых ресурсаў. Вось. Таксама ёсць яшчэ такая праблема, што прыйдзе час, і гэтыя палізняволеныя пачнуць выходзіць на волю. Але яны ўсе з волчым білетам, яны не могуць адхавацца на працу. І вельмі складана, асабліва калі гэта малыя гарады, проста будзе там жыць. Бо за імі будуць скаваць гэтыя міліцыянты, будуць увесь час правяраць і все такое. Так што там можам сутыкнуцца з яшчэ адной хваляй эміграцыі. Мы, в прынцыпе, гатовыя да гэтага маральна, і наша структура таксама гатовая да гэтай працы, але трэба будзе шукаць ресурсы. Да, сапраўды, і гэта пацвярджаюць людзі, якія зараз вот выходзяць паступова і кажуць, што вот недавно было інтэрв'ю, можна паглядзець, з палітвязнем, які выйшаў на волю, які сказаў: ну, я думаў, ну вот выйшаў, усё, адсядзеў, зараз мяне пакінуць спакоі, але па выхадзе папярэдзілі, што ўсё толькі пачынаецца, і чалавек быў вымушаны тэрмінова з'язджаць з краіны. І вось тут узнікае пытанне. Па-першае, я нават не буду зараз пытацца пра... Ну, хотя, калі пожадаеш, можешь сказаць, як там дапамагаеце людзям выязджаць з краіны, але тут мяне больш цікавіць сітуацыя такая, што да, вы памаглі выехаць з краіны, потым чалавеку дапамагаюць пэўны час, каб, ну, нешта там на новым месцы неяк знайсціся, там пражыць, уладкавацца, але потым гэтае, ну, не можаш ніводны фонд утрымліваць чалавека бясконца, але неяк вот далей ёсць нейкія, я не ведаю, там магчымасці дапамагчы зрабіць, знайсці працу, ці, скажем, прайсці курсы перакваліфікацыі, каб іншую працу іншую там кваліфікацыю здабыць. Вот што ў гэтым накірунку робіцца ці не робіцца? Так, безумоўна, у нас ёсць гэты поўны трэк, мы разумеем, з чым сутыкаюцца людзі пасля пераезду, якія ёсць у іх праблемы. Частка гэтых праблем часова закрываецца нашымі партнёрамі ў тых краінах, куды яны прыязджаюць. Польша, Украіна, напрыклад, часткова Літва таксама. Але ясна, што сіламі недзяржаўных структур дастаткова складана дапамагаць
великим памерам людей, например, там, тысячам, десяткам тысяч. Недержавные организации НГА, яны вельмі добра працуюць у маленьких неких накірунках, там, ну, не ведаю, до сотни человек. Яны добра справляются. Калі больше, то это уже повинна робить держава. У гэтым накірунку вельмі шмат робіцца. Напрыклад, я живучы тут у Літве, вельмі ўсцешаны тым, што дзякуючы дэмакратычнаму ладу ў краіне, дзякуючы невялікім памерам краіны, ёсць магчымасць сваё экспертнае меркаванне данесці до тых людзей, якія потым прымаюць рашэнні. І рашэнні, якія прымаюцца, напрыклад, датычныя таго, як легалізаваць беларусаў, як ім дапамагчы, яны як след дастаткова ўзважаныя і дастаткова мудрыя. І ну, гэта вельмі важна. Калі, напрыклад, мы параўноўваем з той жа Украінай, краінай, якую я вельмі люблю, але я заўсёды жартую, што краіна гэта краіна неабмежаваных магчымасцяў, здарыцца можа все, што заўгодна. Там, конечно, значна складаней, бо гэта там палітыкум больш складана выбудаваны, у іх там ёсць свае уласныя нейкія цёркі паміж сабой, ну плюс краіна вельмі вялікая і рэгіянальныя всякія ёсць прыколы, якія адрозніваюцца адзін ад аднаго. То вось в такіх краінах як Літва гэта значна прасцей. Польша таксама шмат робіць для того, каб людзям было прасцей працаваць, яны прынялі даволі добрае рашэнне для легалізацыі беларусаў і магчымасці іх працаўладкавання і ўсяго такога. Плюс у нас есть разуменне, есть магчымасці пэўныя партнёрскія по тым, пра што ты кажаш, пра пераадукацыю, пра нейкія там моўныя курсы, пра такую рэадаптацыю людзей, але зараз пра гэта зарана казаць, бо гэта вялікая праграма, якую мы вось распрацавалі, зараз чакаем магчымасці рэалізацыі. Я думаю, што як толькі яна стартуе, пра гэта ўжо дакладна будуць усе ведаць, і тады будзе троху лягчэй. Пакуль мы працуем з нашымі партнёрамі, якія таксама больш спраўляюцца. Андрей, ты сказаў пра тое, што за 1,5 гады працы 4 мільёны долараў пайшло на было выдаткавана на дапамогу, пераведзена, пералічана, там, ну, карацей кажучы, вот патрачана на дапамогу людзям. А колькасць людзей, колькі людзей змаглі скарыстацца этой дапамогай? Ну, тут, калі мы кажам менавіта пра байсол, то гэта 4 мільёны еўра, або 4 мільёны доляраў, гэта байхел. Троху іншая рэч, значыць, калі казаць пра колькасць людзей, то улічваючы тое, што мы выдаткоўвалі па 1500 для кожнага звольненага з працы на пачатку нашай кампаніі, тут десь каля 2 мільёнаў еўра вось сышло на гэта. Там лічба людзей, ну, можна на сайце у нас паглядзець дакладныя лічбы, але калі казаць пра агульную колькасць людзей, то тут часам бывае складана вызначыць, што, напрыклад, наша дапамога дваровым ініцыятывам, яна ўключае ў сябе супрацу з ініцыятывамі, якія ўключаюць сябе ад 10 до 100 чалавек. Калі вельмі такімі грубымі мазкамі сказаць, то агульная колькасць транзакцый, якія былі праведзеныя за гэты перыяд байсолам, гэта каля 7000 транзакцый. Так што можна памножыць гэта 10 на 3, улічваючы сяброў, чальцоў сям'і, то вось табе каля 20 000 чалавек просто атрымалі дапамогу ад байсола, і яшчэ здесь такая же колькасць, троху большая, таму што там было больш заявак, атрымала ад байхел. Што агулам, ну, приблизна 40-50 тысяч чалавек так ці інакш атрымалі дапамогу ад нашай структуры. Андрей, калі прыгадваць тыя абвінавачванні, якія прагучалі на твой адрас з боку прапагандыстаў беларускага рэжыма, так, ну, мы нават з табой эфір рабілі пра той Мерседес, на якім ты там зараз ездзіш па Вільні, шыкоўны, браніраваны, я спадзяюся. Вот, што там яшчэ было? У гатэлі там 8-зоркавым жывеш, толькі этими самымі нейкімі экстравагантнымі блюдамі харчуешься, але тым не менш, я зараз уключу сабе прапагандыста. Дарэчы, вось не трэба і ўключаць, тут ужо і каменты ёсць такія. Ну как, Стрыжак много денег заработал? Ну дык вот скажи мне, з гэтых вот мільёнаў, якія былі патрачаныя, колькі мільёнаў прысябечылі? Слухай, ну гэта, конечно, такое стандартнае пытанне, но ўжо троху подзаезжанное, потому что... Я ведаю, что ты хотел сказать. У адным з чатаў, у якіх я ёсць, там таксама бываюць з часам хейтары нейкія. Вось быў чарговы такі всплеск, то астатнія людзі, якія там ёсць, спыталі, што ўключылася машына часу, і зараз зноў кастрычнік лістапад 2020-го, што абсалютна тыя ж самыя пытанні, тыя ж самыя
нейкія прэтэнзіі, які ўжо 100 гадоў былі агучаны і адказы на якія былі дадзеныя. Гісторыя выглядае так, што з гатэлямі могу расказаць, што адбылося. Гэта ж не сакрэт, што тут быў локдаун, і ў час локдауна гатэлі выставлялі магчымасць жыць там на доўгі час і па вельмі прыятным кошце. Гэта, на жаль, для нас, але на шчасце для літоўскай эканомікі скончылася. Зараз гатэлі поўныя турыстаў, бо ковідныя пашпарты дазваляюць ужо вандраваць людзям. Ось, таму ўжо ніхто не прадстаўляе такіх суперумоў. Ёсць некаторыя яшчэ там нашы людзі, якія дагэтуль не знайшлі сабе нармальных кватэраў і жывуць па гатэлях, але іх ужо меншасць. Я асабіста ўжо жыву на кватэры даўно. Вось, што тычыцца нейкіх экстравагантных блюдаў, ну ведаеш, тыя людзі, якія знаходзяцца ў Вільні, часта могуць меня бачыць у зусім такіх простых установах, якія вельмі далёкія ад мішленаўскіх рэстаранаў. Я чалавек просты, і не надта цікава. А наконт таго, колькі зарабіў, ну ведаеш, тут трэба ж лічыць, колькі каштуе твоя праца, наколькі ты атрымліваеш і фінансавую, і нефінансавую, матэрыяльную, нематэрыяльную узнагароду за гэта. Моя галоўная ўзнагарода – гэта дапамога канкрэтным людзям, калі я ведаю, што там хтосьці апынуўся ў бяспецы, у кагосьці там ёсць магчымасць дапамагчы сваім сядзячым сваякам. Вось, гэта для мяне самая галоўная гісторыя. А наконт грошай, ну я б значна больш бы зарабіў, калі займаўся чымсьці больш такім прыземлёным, скажем, там, бізнесе, напрыклад. Бо тая кампенсацыя, якую мы зараз знайшлі для нашай каманды, якую нам выдаткоўваюць донарскія структуры, нашы партнёрскія арганізацыі, бізнесмены, яна, канешне, пакрывае нашыя патрэбы на пражыванне тут, на харчаванне, на нармальны стан, скажем так. Але улічваючы то, што шмат нашых аддзелаў працуюць у фармаце 24/7, то ну, не ведаю. Я вельмі ганаруся камандай, тому што яны выкладаюцца на ўсе 100, і я бачу, што яны працуюць моцна. Нам прыходзіцца таксама працягвацца як кіраўніцтву, мне і маім калегам. Але ну, выглядае як выглядае. Гэтыя грошы яны не каштуюць таго, што робіцца. І справа тут дакладна не інакшого. Дарэчы, пра нейкія там выкшталцоныя прысмакі, аматарам якіх з'яўляецца стрыжак, тут я магу пацвердзіць, бо неяк Андрэй падзяліўся са мной адмысловай з такой адмысловым прысмакам, які сам вельмі любіць, і мне неяк прывёз яшчэ ў Мінску той салтысон, якім ты мяне частаваў, да гэтага часу ўспамінаецца. Такога не ўсе каралі, ведаеш, каштавалі. Да, на жаль, ведаеш, я ведаю, што гэта крамка зачынілася ў Гомелі, як і шмат што, на жаль, зачынілася зараз у Беларусі. Так што можаш лічыць, што гэта была гістарычная падзея, і яна, хутчэй за ўсё, бліжэйшы час не адбудзецца яшчэ раз. Нема таго сальцысона, карацей, больш. Да, нема таго, што раньш было. Дзякуй, вялікі Андрэй, за той салтысон і за тое, што з намі, што працягваеш сваю працу. Андрэй, ты прыгадаў пра, ну, мы ўжо пачалі пра тыя наезды, правакацыі і ўсё такое, але пасля той вядомай сітуацыі, калі, ну, вось, так бы мовіць, такі пацук ці пацучыха знайшлася ў шэрагах вашага фонду, нейкім чынам ўсё ж такі змяніўся падыход да таго, як, з кім працаваць, каго браць. Чаму навучыла вас тая сітуацыя? Ну вось, в прынцыпе, можна гэта ацаніць па той інфармацыі, якой зараз карыстаецца прапаганда. Ужо амаль роўна год прайшоў з той гісторыі, якая была восень 2020-го, і ты бачыш, што абсалютна ўсе сюжэты, якія выкарыстоўваюць штатныя прапагандысты, гэта заезжаная пласцінка, якая просто паўтараецца раз за разам. Яны нейкія там спрабуюць вывалач гэта ўсё высунуць іншым бокам, але ўсё роўна бачна, што гэта тыя ж самыя гісторыі, якія яны выкарыстоўвалі год таму. А гэта значыць тое, што няма ўцечкі, няма прабоя контура бяспекі. Это значыць, што наша праца эфектыўная ў гэтым накірунку, што людзі, з якімі мы зараз працуем, яны вартыя даверу абсалютнага. Так што мы гэтае пытанне павырашалі, пафіксалі для сябе, і больш такой праблемы няма.
Андрей, зараз я звярнуся да цябе як да праваабаронцы, які шмат гадоў аддаў прафсаюзу рэп і ведае, што такое прафсаюзны рух на прадпрыемствах. З гэтай нагоды хацелася б вот ўсё ж таки і плюс яшчэ з чаго пачынаў Байсол, гэта дапамога звольненым і людзям, якія страцілі працу. Так вось, зараз ізноўку аб'явілі усеагульны страйк. Як ты лічыш, вот можа быть, да вас звярталіся, ну відавочна, што калі страйк пачнецца, пачнуцца звальненні, будзе патрэба ў тым, каб людзям, якіх звольнілі за іх палітычную пазіцыю, неяк дапамагчы. Былі размовы про тое, што так, Байсол, мы тут вот арганізоўваем такую рэч, ці гатовы вы далучыцца, у сэнсе дапамагчы, вот як мы ввогуле потым будзем рабіць, дапамагаць людзям, ну вот нейкія такія абмеркаванні, увогуле як прафсаюзны работнік, скажы, як ты ставішся да гэтай ініцыятывы? Ну, я тебе могу сказать так. Кожны чалавек, які нешта аб'яўляе, павінен браць на сябе адказнасць за тое, што напрягае. Напрыклад, я аб'яўляў про то, што мы пачынаем збор і працу новай структуры, я разумеў увесь той негатыў, увесь той памер працы, які ідзе ў будучым. Я, конечно, не мог сабе ўявіць, што гэта так надоўга зацягнецца, што гэта настолькі зменіцца абсалютна ўсё маё жыццё, але ў прынцыпе я быў гатовы да нейкіх значных гісторый новых. Это першы момант. Другі момант гэта тое, што любая актыўнасць, яна павінна мець вельмі вялікі падрыхтоўчы этап. І гэты падрыхтоўчы этап у тым ліку выражаецца якраз у фармаванні нейкіх фондаў салідарнасці, у фармаванні стачачных камітэтаў, у фармаванні нейкіх, не ведаю, ценевых такіх груп, якія будуць займацца непасрэдна гэтай стачкай. На жаль, я не магу каментаваць тое, што было зроблена, і тое, як выглядае зараз структура абвешчанага на 1 лістапада страйка, бо мы просто ніяк не удзельнічалі ў гэтай актыўнасці. Што таксама шмат пра што кажа, пра узровень падрыхтоўкі гэтага ўсяго. Можа быць. Трэба казаць больш пра тое, што само слово страйк, само слово забастоўка, яно троху дыскрэдытавана ў беларускім грамадстве, бо ў мінулым годзе ўжо была спроба, яна, на жаль, скончылася тым, чым скончылася, і цяпер, можа быць, варта думаць пра нейкія іншыя фарматы. Для мяне, напрыклад, такім фарматам было бы выкарыстанне новай хвалі каранавіруса ў Беларусі. Ясна, што гэта абсалютна вусцішная рэч выкарыстоўваць гэтай магчымасці. Людзі, я не ведаю зараз, як гэта выглядае ўнутры. Я зараз хіба што першы раз публічна прагаворваю гэтую ідэю, але яна ляжыць на паверхні. Людзі маглі бы спрабаваць легальна не выхадзіць на працу праз свае лісткі непрацаздольнасці. У эканамічным жыцці дзяржавы. Это першы момант. Другі момант, што можна было выкарыстоўваць усе магчымасці для таго, каб не выходзіць на працу, не аб'яўляючы пры гэтым страйку. Прыблізна тое ж самае, я так разумею, што сённяшнія арганізатары і кажуць. Але ўсё-такі, на мой погляд, не адбудзецца нейкага аднамаментнага спынення эканомікі, не адбудзецца нейкага аднамаментнага выхаду ўсіх працоўных. Мы бачым такую павольную, але абсалютна неспынную стагнацыю сістэмы. І ўсё, што працуе на стагнацыю сістэмы, на перамены, яно, в прынцыпе, ок. Але, канешне, вельмі важна падрыхтоўка, вельмі важна адказнасць за тое, што ты прамаўляеш, за тое, як яно будзе далей выглядаць, бо ўсё роўна таму самому Байсолу прыйдзецца гэтых людзей потым вывазіць. Бо сітуацыя змянілася. Ну, годзе мы выплачвалі кампенсацыю, чалавек потым ішоў на іншую працу. А цяпер ужо кампенсацыі не будзе. Цяпер чалавек проста будзе ісці на лаву падсудных. Дзяржава больш не гуляецца ў гэтай, на жаль. І таму тут будзе зусім іншы аб'ём задач, і выглядаць гэта будзе па-іншаму, але мы гатовы. Чакай, вот ўсё ж таки ты сказаў так, ну, вы гатовы, але ў той же самы момант ты кажаш про тое, што да вас нават не звярталіся па нейкія кансультацыі, як можна будзе аказаць людзям дапамогу. Я ўжо не кажу про нейкую там супрацу там ці ввогуле там з просьбай там вот далучыцца потым да дапамогу. Вот ці не выглядае гэта ўсё нейкім авантурызмам?
я не ведаю, з боку тых, хто это заяўляе? Ну, Зміцер, факты говорять самі за себе. У нас достатково добрый контакт с тем же самым офисом Светланы Тихановской, с рабочим рухом, и это люди, с якими мы контактуем, весь час консультуемся, размаўляем, як може выглядаць далейшая праца, дапамагаем адзін аднаму. Што тычыцца арганізатараў того страйка, які быў абвешчаны на 1 лістапада, на жаль, такого ўзроўня камунікацыі няма. Але гэта не значыць, што мы не будзем працаваць з гэтай гісторыяй, тому што мы дапамагаем усім, незалежна ад таго, з кім яны працуюць і якія там, не ведаю, якой веравызнанне вызнаюць. Так што мы гатовыя дапамагаць людзям, якія будуць рэпрэсаваны, але гэта не кажа, што мы гатовыя працаваць у нейкай там, не ведаю, кааліцыі, у якую нас, в прынцыпе, ніхто не запрашаў. Так што гэта хутчэй пра дапамогу канкрэтнаму чалавеку, чым пра дапамогу нейкім структурам. Тым не менш, я яшчэ раз да цябе, як да чалавека, які шмат гадоў аддаў працы у прафсаюзе рэп. Як ты лічыш, тваё меркаванне, а ўвогуле, нягледзячы на тую сітуацыю, той узровень рэпрэсій, тую эканамічную сітуацыю, якая ёсць у краіне, яна, скажем так, шчыра, не такая крытычная, як заяўляюць там некаторыя. Ёсць цяжкасці, але няма крытычнага нейкага моманту. У гэтай сітуацыі беларускія рабочие, яны готовыя баставаць? Ведаеш, тут ёсць пэўная такая сэнсавая ловушка простое, што я ў Беларусі не знаходжуся з ліпеня 2020 года, і мне складана адзначаць тыя настроі, які ёсць у працоўных масах, але агульнае веданне сітуацыі ў Беларусі і жыццё ў ёй чувствую сталае жыццё, разуменне таго, як адбываюцца працэсы ў краіне. Я бачу, што зараз агульная актыўнасць на маргінезе. Людзі не на піке сваіх пратэсных магчымасцяў, скажем так. Што калі, напрыклад, гэта нават у кастрычніку 2020 года не спрацавала так, як планавалася, то я адчуваю вельмі вялікі скепсіс наконт нейкіх там раптоўных зменаў у ментальнасці працоўных. Я веру ў гэтую доўгую стагнацыю, веру ў тое, што будзе саботаж, веру ў тое, што людзі працуюць абы как, тому што яны не бачаць перспектывы, сэнса. Беларусь застряла ў такой часовой петлі, і ні туды, і ні сюды, ні назад, і ні наперад. Немагчыма і ні старонку перавернуць, бо пальцы скользят па крыві гэтай старонкі. І немагчыма адкатаць назад, як было, тому што ўжо не адкатаеш, фарш назад не праварочваецца. І незразумела, што рабіць далей. Людзям гэта, конечно, таксама перадаецца. І ў тым ліку чыноўнікам. Таму вось яно неяк так працуе абы как, і паглядзім, што будзе. Не будзе аднамаментнага нейкага выхаду. У гэтым я ўпэўнены. Але я таксама ведаю, што ўсё, што можа весці да пераменаў, яно павінна адбывацца. Ну што ж, да, паглядзім, што яна будзе. Вельмі не хочацца, каб ўсё ж такі адбылася чарговая дыскрэдытацыя і сябе арганізатарамі, так бы і абвяшчальнікамі гэтай забастоўкі і самого, як ты сказаў, слова забастоўка. Андрэй, на заканчэнне, ўсё ж такі вельмі уразілі беларусы ў свой час, пачынаючы з першай хвалі каранавіруса і потым падчас рэпрэсій, калі узаемадапамога вось гэтая праявілася і ўзровень яе. Мне украінскія мае сябры, той самы Яўген Магда, казаў, што я не перакананы, не ўпэўнены ў тым, што украінцы ў такой сітуацыі, нягледзячы на тое, што іх значна больш, чым беларусаў, змаглі б сабраць такія сумы грошай, якія сабралі беларусы. Тым не менш, час ідзе, стамляюцца ўсе, і ці ёсць на тым жа самым узроўні, ці на якім яна зараз, гэтая ўзаемадапамога, ці выдаткоўваюць людзі грошы у фонд, каб была магчымасць дапамагаць іншым, то есть адкуль фінансы? Па-першае, трэба сказаць, што акрамя грошай самы галоўны рэсурс — это, канешне, людзі, якія робяць дапамогу, якія рукамі, галовамі, нагамі, сваімі власнымі часовымі рэсурсамі дапамагаюць іншым людзям. Таких людей шмат. На жаль, конечно, яны выгараюць. На жаль, конечно, нема культуры асабістай гігіены псіхікі, гігіены цела, у сэнсе, што ты просто перавантажваеш себе, і з часам пачынаюць так ісці хварэць, напрыклад, альбо губляць магчымасць увогуле працаваць. На жаль, гэта ёсць. Але гэта не толькі ў Беларусі, ва ўсіх краінах свету, дзе людзі займаюцца грамадскай дзейнасцю, яны вельмі
подвержены психічным і фізіялагічным нагрузкам. Нягледзячы на гэта, ўсё-таки застаўся гэты касцяк, асабліва гэта тычыцца дыяспаральных груп, якія дагэтуль працягваюць дапамагаць, напрыклад, той же самай Літве, у Польшчы, у Украіне, людзі, якія больш за год ужо працуюць альбо за маленькія нейкія грошы, альбо ўвогуле валанцёраць і дапамагаюць. Асобна трэба адзначыць бізнес, які не настолькі залежыць там ад штодзённага заробку, скажем так, але можа выдаткоўваць пэўныя сумы на тое, каб працавалі іншыя людзі. І вось гэтая сінергія, яна захоўваецца на шчасце. Канешне, памеры ўжо не тыя, але калі казаць, напрыклад, пра лічбы, у лічбах даволі лёгка лічыць, то мы можам сказаць, што на тыдзень на персанальныя зборы, якія размешчаны на нашым сайце пад гісторыі канкрэтных людзей, і на мэтавыя накірункі нашай працы, гэта паліцневоленыя, пераадукацыя, дваравыя ініцыятывы і экстрэны релокейт, агулам прыходзіць дзесьці каля ад 12 до 20 тысяч евро штотыдзень. І гэта дастаткова вялікія грошы, якія дазваляюць дапамогчы шмат каму. І так што я магу сказаць, што праца гэтая працягваецца. Мы таксама шукаем інстытуцыйных грошай, якія той же самы Еўразвяз США кажуць, што выдзяляюць на Беларусь. Так, безумоўна, выдзяляюць, але там ёсць свае падводныя камені, бо Беларусь стала такім, не ведаю, секси-тэматам зараз, як у свой час Украіна, напрыклад, была. Вельмі шмат хто хацеў дапамагаць Украіне, але далёка не заўсёды гэта пайшло на карысць, бо міжнародныя інстытуцыі, яны вельмі марудна часам працуюць і прыходзяць тады, калі ўжо бывае і позна з дапамогай. І вельмі добра, што ёсць такія інстытуцыі, як наша, якая можа хутка рабіць сваю працу і з іншых ресурсаў, скажем так, а не толькі інстытуцыйных. Так што Байсол стаіць крэпка на двух нагах. Ён будзе далей працаваць, нягледзячы на тое, што і прапаганда, і нашыя заклятыя сябры некаторыя вельмі хацелі, каб арганізацыя знікла. Не, яна будзе далей працаваць. Нават больш табе скажу, што працаваць яна будзе нават, калі мяне не стане. Наша сістэма пабудавана такім чынам, што выключэнне мяне з працэсу ўжо не шмат на што ўплывае. Вось так і трэба будаваць, адбудоўваць сістэму працы, калі ўсё ж таки не трымаецца ўсё на адным чалавеке, які вучыць і як бульбу перабіраць і як грошы выдаткоўваць. Дзякуй вялікі. Андрэй Стрыжак, Дміцер Лукашук былі з вами у эфіры Еўрарадыё. Слухайце і глядзіце нас. Не забывайце, калі ёсць такая магчымасць, дапамагаць тым, хто знаходзіцца ў складаным і горшым, чым у вас становішчы. Дзякуй вялікі, Андрэй.